Марознымі днямі студзеня 1570 года апрычнікі Івана Грознага разам з царом зайшлі ў Новгарад і пачаўся кашмар. Жанчын, мужчын, немаўлятаў забівалі дубінамі, тапілі, Волхаў быў запруднены трупамі. Людзей жыўцом смажылі ў муцэ. Баярына Фёдара Сыркова, напрыклад, спачатку акунулі ў ледзяную ваду, а пасля зварылі ў котле. Дні, калі маскавіты забівалі па 500-600 чалавек, лічыліся шчаслівымі, бо звычайна больш. Тыя, хто выжыў, разбягаліся ва ўсе бакі, а пасля голад, мор, горад абязлюдніў. Такой была гібель вялікага Новгарада. Сімвалічна, што свае суды Іван Грозны чыніў на старым рурыкавым гарадзішчы, з якога некалі пачаўся росквіт Наўгародчыны. Але навошта іхны цар пайшоў вайной на горад, які больш за 100 гадоў і без таго быў у складзе Масковіі? Што не так было з Новгарадам? З вамі Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння пагаворым пра Новгарад або «Гаспадзін Вялікі Новгарад» – феномен, а можа і асобную цывілізацыю ў межах Русі. Ці была там рэспубліка, дэмакратыя? Ці мог наўгародскі шлях стаць іншым для ўсёй Расіі? Як заўжды, мы чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй. Хто там наогул жыў у тых краях? Чуць, Мера, Славенія, Крывічы, Балты. Так фармаваўся пазнейшы наўгародскі дыялект, зафіксаваны ў берасцяных граматах, у тым ліку. Наўгародцы казалі «злото», «гвезда» ці «ноць» замест «ноч». Кажуць, што ў прынцыпе там магла б сфармавацца яшчэ адна ўсходнеславянская мова, каб гісторыя пайшла інакш. Ну і, канешне, скандынавы. Іх тут фіксуюць ад 8 стагоддзя. Акурат варагі заклалі ў вусці Волхава ладагу ці старую ладагу. Прычым прыязджалі сюды не самі, як гастарбайтары, а сем'ямі, калектывам. Мясцовыя летапісы наогул казалі, што наўгародцы варазкага роду. Некаторыя баярскія сем'і, дарэчы, і праз доўгія гады выводзілі сябе ад варагаў-дружыннікаў. Менавіта тут пачалася кар'ера Рурыка. Адсюль рурыкава гарадзішча, а раней проста гарадзішча, бо там была рэзідэнцыя конунга. Ці сам прыйшоў, ці па запрашэнні мясцовых, насамрэч ужо не так важна, бо вядомы нам з 9 стагоддзя Новгарад, а для скандынаваў Хольмгард, як чытаем у сагах, стаў часткай глобальнага свету. Усё проста. Гандаль. Па рэках, як па магістралях пачалі ганяць тавар, срэбра, туды-сюды, ад Балтыкі да Чорнага мора і Каспія. Нашчадкі Рурыка перабраліся ніжэй у Кіеў, дзе зрабілі сабе метраполію, але Новгарад не страціў сваё значэнне. Усё толькі пачыналася. У нямецкім Штральзундзе у царкве святога Мікалая захаваліся проста цудоўныя выявы. На іх брадатыя чувачкі ў высокіх шапках палююць на вавёрак, а вакол круцяцца сабакі, а пасля ўсё гэта нясуць здаваць у замак, такі сабе комікс. Менавіта так немцы ўяўлялі сабе рускіх людзей. Для іх гэта былі наўгародцы, бо ніякай маскоўшчыны яны, канешне, ведаць не ведалі. Адкуль? Асноўнай крыніцай прыбытку для Новгарада стаў гандаль. Не толькі пушніна, якая ішла і ў Канстанцінополь, у Гішпанію, але таксама мёд, воск, а да пэўнага часу яшчэ і рабы, ну і лагістыка для купцоў. Там, дзе не пройдзеш па Волхаву і Няве, караблі трэба цягнуць волакам. Тавар трэба ахоўваць, купцам трэба начлег, тыя самыя бурлакі, лоцманы, усіх трэба карміць. Хітрыя наўгародцы забаранілі замежнікам выкарыстоўваць сваю працоўную сілу. Бярыце нашых і плаціце. У 11-12 стагоддзях тут паўстае готскі двор з царквой святога Олафа, гандлёвае прадстаўніцтва Готланда, нямецкі двор з царквой святога Петра, Петэрхоф, ну і, канешне, прадстаўніцтва Ганзы, то бок Ганзейскага саюзу, які аб'ядноўваў да 160 еўрапейскіх гарадоў. Ну і калі горад, з якога ты паходзіш, ёсць у гэтым саюзе, ты маеш розныя плюшкі па лініі гандлю, а як не, то маеш абмежаванні. Да намо сюды і вытворчасць легпрам такі сабе. Тут і скура, і ювелірка, і якія-небудзь замочныя майстры. А гэта ж складаная праца, паспрабуй склепаць усе элементы, каб працавала. Умелі. І ласось, асётр, дзічына, тыя самыя сабалі з куніцамі. Не будзем забывацца, што Наўгародчына мела гіганцкую перыферыю, каля 300 000 квадратных кіламетраў. Усе гэтыя заснежаныя прасторы былі вельмі слаба заселеныя. Калі на кіеўскай зямлі 78 гарадоў, то тут усяго 14.
14. Дарэчы, запомніце гэты момант, мы да яго яшчэ вернемся ў канцы. Новгарад шалёна багацеў. За гэтыя грошы ўласна і будаваліся шыкоўныя белакаменныя храмы, а мураванае дойлідства ў тыя часы гэта прыкмета фінансавага поспеху. І тут узнікае пытаннечка. Дык калі мы такія багатыя і класныя, на што нам Кіеў? Пытаннішка пра Кіеў насамрэч узнікла яшчэ ў 11 стагоддзі. Склалася такая схема. У Кіеве сядзіць князь, галоўны, а свайго старэйшага сына пасылае княжыць у Новгарад. Другі па значэнні горад, без якога ўся гэтая карпарацыя ад Балтыкі да Чорнага мора не працуе. Дык вось, у Новгарадзе сядзеў Яраслаў, якога мы ведаем як Яраслава Мудрага. З бацькам Уладзімірам стасункі ў яго былі так сабе, таму Яраслаў задумаў паход на Кіеў супраць таты. Для гэтага ён наняў дружыну варагаў. Тыя ў чаканні паходу нудзіліся, блукалі і ўрэшце пачалі рабіць гвалт на мужатых жонах. Наўгародцам, канешне, гэта не спадабалася. Варагаў перарэзалі, а Яраслаў за гэта парэзаў некую колькасць наўгародскіх баяраў. Але тут жа памёр яго бацька, а з цюражкі выйшаў Святаполк, той самы акаянны, і трэба было ваяваць за ўладу. І Яраслаў зразумеў, без наўгародцаў ён нічога не зробіць. Таму ён плакаўся, каяўся, каб яму паверылі, далі грошай на новую дружыну, ну і сам даў гарантыі. Жывем так і так, вось правілы, каб усім было выгадна. Так і складалася унікальная для Русі сістэма ўлады. Наўгародцы маюць сваё веча, цінг, як пісалі скандынавы, самі вырашаюць свае пытанні, а князёў толькі клічуць княжыць, працаўладкоўваюць. То бок задача князя бараніць горад, а рэшту пытанняў вырашаюць баяры, купцы, тысяцкія і гэтак далей. Там была вельмі складаная сістэма гарадской улады. Рэспубліка фактычна як у сярэднявечных італьянскіх гарадах. Што яшчэ важна, ніякай наўгародскай княскай дынастыі не было, бо князь працуе па дамове падраду. У 1136 годзе наўгародцы наогул выгналі князя Всевалада, які не справіўся з абавязкамі. Ну і гэта стала традыцыяй. Не спраўляешся? Давай пока. Такім самым чынам наўгародчына не расцярушылася на ўдзелы, бо князь не мог даць сваім дзецям кавалкі зямлі, бо гэта не ягонае. Ён часовы, а Новгарад вечны. Прынамсі так падавалася. Ці гэта была дэмакратыя? Кіравалі ўсім 300 залатых паясоў, баярскія роды. Баярства перадавалася па спадчыне, яго не надаваў князь, бо тут не баяры для князя, а князь для баяру. Тыя мелі зямлю, гандлявалі, крышавалі купцоў, гандляроў. Але з ніжэйшымі катэгорыямі заўжды была зваротная сувязь. Нават дробнага рамесніка не дражнілі, а заваёўвалі яго сімпатыю. Бо, як што, будзе бунт. Насельніцтва было граматным, пра што сведчаць шматлікія берасцяныя граматы. Жанчыны тут мелі шмат правоў. Таксама маглі валодаць зямлёй, купляць, прадаваць. На ўсім гэтым і трымалася рэспубліка, на дамовах і ўзаемных выгодах. Наўгародчына гэта пра інтарэс, грошы, а не пра вайну. Вайна ім была не патрэбная, але былі тыя, хто бачыў свет зусім інакш. Наўгародцы заўжды трымалі раўнавагу, балансавалі. Канешне, былі канфлікты са шведамі ці львонскім ордэнам, але ўсе гэтыя пафасныя неўскія бітвы, лядовыя пабоішчы насамрэч вялікі міф, бо гэта сітуатыўныя канфлікты. Паваявалі, памірыліся, гандлюем далей. Гэта не была вайна на вынішчэнне. І той самы Аляксандр Неўскі для наўгародцаў быў прахадным персанажам, бо ён сыдзе, а інтарэсы з немцамі і шведамі застануцца. Дарэчы, з Аляксандрам быў яшчэ такі весёленькі эпізод, калі будучы святы князь спрабаваў прымусіць наўгародцаў правесці перапіс і плаціць падатак залатой ардзе. Неяк не кладзецца ў раскручаны вобраз супергероя. Батый, на шчасце, да Новгарада так і не дайшоў, бо халодна, вільготна, а конікам есці хочацца. Але тыя ўсё да часу нешта там плацілі ардынцам, каб не заміналі жыць. Наўгародцы ў 14-15 стагоддзях упарта вялі сваю гульню, але набліжаўся час выбару. З кім ты? Побач было Вялікае княства Літоўскае, і ў Новгарадзе была партыя, якая стаяла за стратэгічны саюз ВКЛ. Але ёсць праблемка заходняй каштоўнасці, то бок лацінства, каталіцтва. І гэты фактар супраць саюзу з Літвой найперш выкарыстоўвалі маскавіты, бо для Масквы саюз багатага Новгарада з ваяўнічай Літвой быў страшным сном.
Так Васілій Цёмны ў 1456 годзе пасля паходу навязаў наўгародцам ежэлбіцкі мір. Паводле яго тыя не маглі даваць прытулак беглым, не маглі самастойна займацца знешняй палітыкай, а вярхоўны суддзя з гэтага часу маскоўскі князь. І гэта быў пачатак анексіі. Яе завяршыў Іван III пасля бітвы на рацэ Шэлонь і канчатковай акупацыі ў 1478 годзе. Зайшоў у горад, частку баяраў выслаў, кагосьці казніў, то бок замяніў эліту з мясцовай на сваю. Наўгародскі вечавы звон маскавіты вывезлі, той па легендзе раскалоўся недзе каля Валдая. Ну а давяршыў справу ўжо Іван Грозны. Гэта гісторыя пра той генацыд, з якога я пачынала расповед. На гэтым Вялікі Новгарад скончыўся. Засталіся маўклівыя белакаменныя цэрквы, сведкі былога росквіту, сілы. Калі глядзіш на гэтую гісторыю здалёк, то не пакідае адчуванне. Камон, Наўгародчына, гэта ж чыста скандынаўскі фармат цывілізацыі, паўночная Фларэнцыя, палітычная барацьба, складаная арганізацыя ўлады, вялікія грошы і галоўны прынцып лепш гандляваць, чым ваяваць. Мы ніколі не даведаемся, што было б, калі б Новгарад далей развіваўся як самастойная дзяржава-рэспубліка, або каб быў саюз з Літвой і даў свае плады. Але мне цікава іншае пытанне. Так, маскавітам быў патрэбны сам горад, як Батыю, каб пажывіцца. Але ці толькі гэта? Выглядае, што не. Масковія навучылася ў наўгародцаў пэўным рэчам. Па-першае, можна мець цэнтр, мегаполіс і грамадную перыферыю. Адтуль можна браць толькі рэсурсы і нічога туды не ўкладаць. Нават калі там ніхто не жыве і дарогаў няма. Нармальна, окей. Ну і другое, з захадам можна і трэба гандляваць. На Маскові ж раней вялікіх грошай ніколі не бачылі, у руках не трымалі. Толькі фінансы ўжо пускаюць не на будаўніцтва, не на асвету, а на вайну. На бясконцае пашырэнне невядома для чаго. Тут ужо спрацаваў іншы архетып, зусім не наўгародскі, але ардынскі. Ну, а бонусам схема, калі фінансы круцяць алігархі, патомныя баяры, а князь ваюе. Чаму, уласна, і не? Вот толькі дэмакратычная традыцыя Новгарада аказалася лішняй. Савецкія і расійскія гісторыкі заўжды так і пісалі. У гэтым была слабасць наўгародцаў. Трэба цар. Вось такі дзіўны гібрид цывілізацыяў атрымаўся. А можа быць, я не маю рацыі? Можа быць, я памыляюся? Напішыце ў каментарах, што вы пра гэта думаеце. А на сёння надышоў час развітвацца. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. І будзьма разам з Украінай.